Раскажу вам зараз, як дзяўчыне першы раз павязвалі намітку. На вяселлі нявеста была ў вяночку у першы дзень, а ў другі дзень, калі ўжо пераязджала ў хату жаніха, то вяночак мусіла пакінуць у хаце сваіх бацькоў, у мамы, а сама вось так вот апранала хустачку, а пасля ёй першы раз завязвалі намітку на гэтую хустку. А вось намітачка захоўвалася такім чынам, бачыце, у скрутачцы, каб не памялася. І вось так складзеную ў 4 намітку развівалі, раскручвалі такою стужкаю доўгаю і павязвалі так, каб закрыць лоб. Вось намітачку вось так бралі і на лоб вось так увязвалі. І буду перавязваць ззаду вузельчыкам. Вось зараз павяжам намітку вузельчыкам. То высенем акуратненько. Ось так. І упрыгожым каляровымі стужачкамі. Вось у мяне такія зіхоткія ёсць. Ох, дзяўчаты б абзайздросціліся, каб пабачылі такое калісьці. І вось гэтыя стужачкі завязвалі паверх вось вузельчыка наміткі. Вось такім чынам прыбраная нявеста у першай сваёй намітцы пераходзіла з бацькоўскай хаты у хату свёкраў. А потым ужо вучылася завіваць намітку такім чынам, як у яе мясцовасці завівалі.